Вы чулі, як у хатыні звоняць каміны? Кроў у жылах стыне, як слухаеш тыя званы. Кроў у жылах стыне. Слухаеш і маўчыш. А наўкола пустыня, а наўкола ціш. Толькі адны каміны, толькі адны званы, толькі адны яны. Дзінь, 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 дзінь. Што гэта звініць? Хатынь! Тут звенелі сініцы і палазы, і звенелі жаўранкі ў паднябессі. Тут звенелі дзіцячыя галасы, тут звенелі дзявочыя песні. Тут звенела пчала, і звенела піла, і звенела каса, і звенела даёнка, і звенелі на радасць усяго сяла тут вясельныя бомы звонка. Дзінь, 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 дзінь. Што гэта звініць? Хатынь! Што значаць яны, твае званы? Ці гэта гучаць адгалоскі той вёскі, што была да вайны, той колішняй мірнай вёскі? Дзінь, дзінь. Паслухайце, ці не едзе гэта вяселле недзе? Ды хто нявеста і жаніх, калі нікога няма ў жывых? Дзінь, дзінь. А гэта не коні ў жытным. Ды коні патрэбны толькі жывым, а мёртвым ніколі не патрэбны коні. Дзінь, дзінь. А гэта не серадой, царшыся даёнку з пенай густой. Не. Мёртвым сном у хатыне спяць усе гаспадыні. Дзінь, дзінь. А гэта не яны смех, не голас дзіцячых забаў і уцех. Не, спалены ўсе дзеткі, спалены ўсе малалеткі. Дзінь, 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 дзінь. Што гэта звініць, хатынь? Што значыць тваіх каміноў перазвон? Ці гэта звініць твой вечны сон? Ці можа ў гэтым звоне вечнае бяссонне? Дзінь, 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 дзінь. Звіняць, як калісь на ўсю сваю сінь сініцы і жаўрукі. Але не чуе ніхто іх дзінь-дзінь. Ніхто не глядзіць з-пад рукі. Узялі ў хатыне слых, зрабілі глухімі ўсіх. Узялі ў хатыне зрок, далі хатыне змрок. Стаяць, як калісь усцяж каміны там, дзе былі двары. Але не дымяць, а звіняць яны. Звіняць ад зары да зары дзіўныя гэтыя каміны. Дыміць бы весела ім, грэць бы неба духам жывым, цяплом жывым, а яны... Ды ў гэтым няма іх віны. Гэта віна вайны. Гэта віна вайны. Гэта яна, вайна, дала камінам званы.